Здравствуйте, дорогие друзья, мы с вами сегодня, как обычно, встречаемся на волнах канала «Культура». Напомню, что у микрофона для вас работает Сергей Пук, за режиссерским пультом для нас работает Николай Циолковский, и в гостях у нас сегодня кинокритик, обозреватель газеты «Звезда» Ирена Котелович. Витаю. Добрый день. И сейчас в «Звезде» появилась рубрика новая, и уже, в общем, вышло два таких выпуска, по крайней мере, два таких обзорных, наверное, две обзорные статьи, которые называются «Кино, которого не ждали», и вот уже сейчас «Кино, которого не ждали 2», где уважаемые в кинематографическом белорусском сообществе люди высказываются, и они отмечают, скажем так, свой самый важный с их точки зрения белорусский фильм или белорусское явление, потому что, например, Максим Карпицкий, он просто говорил об изустном кино как о феномене, да, и вот, соответственно, у меня вопрос, может быть, либо это был Максим, либо еще кто-то, но были ли для вас какие-то сюрпризы в этом, в списке названий, которые прозвучали в этом обзоре? Я адразу дакладню, што гэта былі спісы не самых галоўных, па меркаванні маіх суразмоўцаў фільмаў, а таких самых, як я гэта называю, драйвовых. На пачатку я выбірала такія дэфініцыі: андэграундны фільм, альбо перадавы, альбо просто той, не такі, як усе. Што-небудзь такое. Насамрэч складана патлумачыць, што гэта такое, таму што просто ў пэўны час стамляешся ад стэрэатыпа пра тое, што беларускае кіно, яно такое сумнае і нецікавае, яно працуе па адных і тых жа шаблонах, у кантэксце нейкай традыцыі, даўно ўжо выпрацаванай. Можна сказаць, што у гэтым дакладна ёсць праўда, але тым не менш ёсць і выключэнне з гэтых правілаў, таму я вырашыла сабраць такіх некалькі падборак драйвовых, зноў жа звяртаюся да гэтага вызначэння, фільмаў. Сюрпрызаў для мяне не было. На пачатку я зрабіла одну падборку з 4, другая таксама з 4, і трэця выйдзе на гэтым тыдні. Яна будзе завяршальная, і там будзе яшчэ 4 фільмы, што не значыць, што фільмы скончыліся. Іх, канешне, можа быць больш, і нават я магу нешта дадаць. Але тым не менш, тройка мне уяўляецца некай такой лагічна завершанай серыяй. Вось. І магу сказаць, што ад пачатку туды трапіла некалькі чалавек, адразу захацела ўключыць усходні калідор. Той самы, можа быць, таксама самы вядомы, недаацэнены беларускі фільм. Сюды, што для мяне было сюрпрызам, можа быць, вось калі казаць пра сюрпрызы, што ў падборку па меркаванні некаторых маіх суразмоўцаў трапілі, напрыклад, прынамсі адзін фільм такога, можна сказаць, канвенцыйнага вельмі рэжысёра Корсабліна, масквіча, які прыехаў працаваць у Беларусь і адпрацаваў усё сваё жыццё. І ён рабіў, у прынцыпе, ўсё адно і тое ж. Фільмы пра рэвалюцыю, пра тое, як пасля рэвалюцыі ўсё цудоўна, пабудова новага жыцця і новага чалавека. Ты уяўляеш Корсабліна, вядома, як такога вельмі традыцыйнага, у плыні абсалютна савецкага кіно рэжысёра, але оказывается, што вось з некаторых пунктаў гледжання яго кіно таксама можна разглядаць як у нейкім сэнсе незвычайнае для свайго часу. Гэта для мяне было так цікава. В частности, я просто забыл название, но кино, которое говорило о том, что не существует еврейского вопроса в Беларуси, там то ли «Светлое будущее», я забыл просто название, тоже название такое, «Искатели счастья», да, по-моему. И вот этот, да, и вот «В поисках счастья», да. И как бы все классно. И, кстати, интересно, что у французских, между прочим, киноведов, я помню, что какой-то удивительной теплотой они относились к Марку Донскому. Именно почему-то Марк Донской, хотя, строго говоря, это был совсем не такой, не супер режиссер с точки зрения даже, тогдашних, 20-30-х годов. То есть это был, какой-то режиссер, один, и это, позволю себе это сопоставление, хотя оно может быть, такое довольно... Что вы могли бы добавить к тому списку, который уже прозвучал в первых 2 выпусках?
Напэўна, шмат што можна дабавіць насамрэч. У трэцяй падборцы, дарэчы, будзе нарэшце дакументальнае кіно. 2 фільма з 4, чаго мне падаецца вельмі бракуе ў гэтых папярэдніх падборках. Але мне падаецца, што неяк несправядліва, ну, прынамсі, гэтыя падборкі нельга разглядаць як нейкую рэпрэзентатыўную там падборку, якая ўлічвае ўсе пункты гледжання і так далей. Але вось не трапіў Валер Рыбараў. Ну, нейкім чынам не згадаў яго ніхто, але я думаю, што яго фільмы варта ўключаць. Яны ў пэўны час... Да, в частности. Ну, мяне завуць Арлікіна, да. Так, чужая бацькаўшчына. Ну, тое, што можно нават назвать артхаусом для своего часу. И, кстати, что важно, что это по-моему, ну, это именно белорусский режиссер, не режиссер, который работал на студии «Беларусьфильм», потому что очень часто у меня было это смещение, долго очень велся на эту идею про то, что почему-то Элем Климов и ну, его жена, соответственно, Шипитько, да, что это какие-то вот наши такие режиссеры, но это не совсем так, прямо скажем, то есть они просто работали здесь и создали свои ну, великие фильмы у нас на киностудии. Ну, прынамсі, Элем Клімаў шчыльна працаваў. Мяне таксама крыху так чапляла, калі адзін мой суразмоўца, калега з Великабрытаніі, пытаўся, задаў мне пытанне, ну, які там таксама найбольш важны, да, калі гэтай іерархіі мець на ўвазе, які там самы важны такі фільм у беларускай гісторыі. Напэўна, «Хрусталь», кажа ён мне, потому што «Хрусталь» ён прагучаў апошнім часам. Ну, я кажу, ну так, «Хрусталь» таксама важны з некаторых меркаванняў, але ўсё ж ідзі, глядзі больш. І ён нават не ведаў, што «Ідзі, глядзі» мае дачыненне да Беларусі. Альбо я там сустракаю, магу сустрэць у Твітары, нехта узгадвае таксама як адзін з найважнейшых фільмаў 20-го стагоддзя рускі фільм «Ідзі, глядзі». Мяне гэта чапляе, вядома, таму што, ну, он пропитан Беларусью просто. Ну, так, але, ну, так, можа быць, павялося, што фільмы прыпісваюць да краіны той, да якой належыць аўтар, рэжысёр. Ну, у выпадку з фільмам «Ідзі, глядзі» гэта не вельмі справядліва. Гэта дакладна беларускі фільм. Але, праўда, таксама несправядліва можа быць у нейкім гістарычным сэнсе, што да, беларускае кіно рабілася шмат у чым не беларусамі. І гэта можа быць наша трагедыя крыху, ну так склаўся лёс. Усё ж такі Савецкі Саюз працаваў па нейкіх такіх патэрнах, рэжысёры з Масквы накіроўваліся у розныя саюзныя рэспублікі, у тым ліку ў Беларусь, альбо, можа быць, для некаторых з іх сапраўды ў Беларусі было больш магчымасцяў праявіць сябе, чым у той жа Маскве. Ну, то бок, паводле шматлікіх крытэрыяў, ну, Беларусь станавілася месцам працы, ну, зноў жа, той пачынальнік, якога называць пачынальнікам беларускага кіно, Корж Сабліна, таксама, ну, Москвіч. Да. Ну и так далее. А потом уже пошла некая генерация. Но в то же время, извините, что я перерываю, но в то же время и ряд белорусских фильмов, который делался, по-моему, в Ленинграде, то есть это же тоже вот какой-то момент, когда Беларусь-фильм, вроде бы, ну, номинально, и белорусские фильмы, они создавались, ну, на другой территории, не в Беларуси, не у нас. Это ж просто тэхнічная, як бы, акалічнасць, бо уласна студыя, яна тады яшчэ не называлася «Беларусьфільм», знаходзілася ў Ленінградзе. Ну, гэта ўсё. Яна просто была там створана. Таму вядома. Ну, а першы беларускі фільм «Лясная быль» Тарыча. Тарыч таксама не беларус. Ну, то бок мы, як бы, ткём беларускі кінематограф, яго гісторыю вось з такіх аўтараў, якія, можа быць, сапраўды нечага нацыянальнага коду прыўнесці уласна ў кіно, ў мастацтва кіно не маглі. Ну, з гэтага пункту гледжання Рыбараў ідэальны кандыдат і дадатак у маю подборку быў бы. Да, вот речь зашла о неких не магистральных, ну, скажем, жанрах, ну, потому что, да, у нас, как правило, постановочное кино – это настоящее кино. Документальное кино, да,
которые... И тут большой вопрос, кстати, где у нас больше значимых работ, да, и о нем, в принципе, меньше говорят. Это просто, по-моему, повсеместная вещь. Хотя, как мне кажется, что вот и сам жанр документального кино, и фильмы, которые сделаны на стыке, вот между, как мне кажется, игрового и документального кино, что сейчас очень интересно, потому что та же Айка, если мы возвращаемся к российскому кино, это Дворцевого фильм, да, то есть именно вот эта энергия живой жизни, да, которая вот тут же, но в то же время оно нанизывается на какой-то сюжет, и вот мне кажется, что, это. И третий момент, который, как мне, я не знаю, был, не был, наверное, упомянут все-таки в списке, это белорусская анимация. Ведь это же тоже огромное явление, которое зачастую, если говорить о фестивальной судьбе, куда более успешное, чем, например, белорусские кинематографисты, такого настоящего большого кино. Гэта праўда. Выказваліся некаторыя мае суразмоўцы, выказвалі некаторую скруху наконт таго, што сапраўды анімацыя не трапляе сюды. Можа быць, недастаткова магчымасцяў, недастаткова трох падборак, каб ахапіць усё. Гэта я такую абарону драйвовага кіно кажу. Але праўда, па-першае, сёння ўжо так адасабляць ігравое і дакументальнае кіно, можа быць, і не варта. Усё ж такі кіно развіваецца, набывае некаторыя формы. То бок, вядома, намінальна можна разбіць там праграму дакументальнага кіно, але гэта часта ўсё перацякае адно ў адно. Нават флаер ці пачынальнік увогуле дакументальнага кіно, ён так не прыходзіў і не здымаў на прасткі там з-за снежнага бугра там нейкіх людзей. Гэта таксама было некаторым чынам пастановачнае кіно. То бок, гэта пэўнаму перыяду развіцця належыць, да, і пэўныя тэхнікі. Што тычыцца беларускага дакументальнага кіно, праўда, варта сказаць, што яно у большасці сваёй больш паспяховае, больш выбітнае, чым ігравое. Але ўсё роўно трэба разглядаць, уплыні, бо, на жаль, вось калі разбіць беларускае кіно умоўна на савецкі перыяд, там на 90-е і на сённяшні час, ніколі не было так, каб усё складвалася гладка для таго, каб людзі вось выбіваліся з гэтай шэрасці так масава. У савецкі час, зразумела, там праўда спускалася зверху, не было такіх проста нейкіх маральных умоў для таго, каб аўтары неяк выходзілі за межы і праяўлялі сябе. У 90-х, 90-е, зразумела, гэта проста галеча, калі і кіно, уласна, няма. Але ўсё роўна былі прыклады цудоўныя. А наш час, ён гэта вялікі боль, тое, што не ідзе, па-першае, не усведамляе дзяржава, як гэта важна можа быць для рэпрэзентацыі, у тым ліку, краіны за мяжой, альбо, увогуле важна развіццё кінематографа, і нічога не робіць для гэтага. Умоўна, калі ў нас працавалі рэжысёры-шэсцідзясятнікі і стваралі, цудоўныя фільмы пра вайну, там у Голлівудзе праходзілі прэм'еры Кубрыка, Хічкока і так далей. Гэта не тое, каб добрае параўнанне, з Голлівудам, параўноўваць беларускі кінематограф некарэктна, але калі ёсць такія прыклады, неяк дзіўна, не тое, каб не дасягнуць нейкіх вышыняў, дзіўна не старацца іх дасягнуць. І таму мы бачым сёння вось для нашых аўтараў адзіная магчымасць, амаль што адзіная, гэта сыходзяць у нейкія там, маргінальныя ў добрым сэнсе формы кіно. Таму што атрымаць грошы ад дзяржавы амаль што немагчыма. Калі ты атрымліваеш, такіх прыкладаў даволі няшмат, альбо ты можаш працаваць на Беларусьфільме, там ужо можна атрымаць грошы, але ты існуеш у нейкай таксама
у нейкай сістэме правілаў і патэрнаў і так далей. Ну, гэта нейкая метафізічная рэч, яе складана патлумачыць, але Беларусьфільм гэта, ну, гледзячы проста па тым, што у ігравым кіно, прынамсі, ён стварае нечага там моцна бракуе аўтарам, каб сёння, прынамсі, каб выйсці за межы. Так, і пра што я казала? Ну, пра тое, што вось гэта ўсе перыяды і савецкі час, і 90-е, заўсёды вось нешта замінае. І застаецца сыходзіць у такі незалежны кінематограф і намагацца шукаць грошы, дзе там па магчымасці за мяжой, але ўсё роўна гэтага таксама недастаткова. Есть пример Андрея Кудиненко, который делает «Хронотоп», то есть он делает даже специальный фильм для YouTube канала, ну, потому что он... Вот, ну, и тут есть несколько, ну, вот, пару идей, связанных с этим. Вот, как мне кажется, что, во-первых, ну, не обладая... То есть тут есть такая интересная вилка и ловушка одновременно. То есть, с одной стороны, конечно, есть, ну, вот, в частности, у нас в соседней России, да, постоянно есть вот это, ну, равнение на Голливуд какое-то, то есть они стараются тоже сделать блокбастер, ну, какие-то переблокбастерить, сделать вот эти байопики, когда они там любят про хоккеистов своих снимать, про Гагарина, там, и все это сделается по таким, ну, по-моему, уже до сантиметра прописанным просто сценарным, ну, каким-то ходам, монтажным, сценарным и любым. И что, конечно, получается хуже, потому что, ну, денег меньше, и опыта меньше, и меньше, ну, скажем, навыка и всего. И актерской школы нет, и нет легендаризации такой, которая есть в глобальном, в американском, ну, в этом, то есть там... И нет размаха, и есть еще вдобавок моральное ограничение, что, кстати, мне тоже кажется мешает, потому что, например, легендаризировать какого-то злодея или мерзавца, например, в российском кино, ну, все-таки они как-то стесняются, там, уже совсем бандитов. Хотя сериалы там про Соньку Золотую Ручку у них есть, но это не важно, сейчас не об этом. И есть идея, ну, собственно, развивать, ну, не то, что называется артхаусом, потому что сегодня артхаус, как мне кажется, это просто такая альтернативная Кока-Кола. Ну, то есть, это просто люди, которые понимают, как работает артхаус, они делают специальный фестиваль на артхаусное кино, которое подойдет, ну, допустим. Вот я четко для Венеции сделал там кино. И вот... А есть идея, ну, развивать, ну, какие-то, как это ни страшно звучит, абсолютно самостоятельные формы кино, которые тебе доступны по материалу, который у тебя есть, по фактуре, которая есть, ну, то есть по той ситуации, в которой ты живешь, и по финансам, которые у тебя есть. Ну, потому что денег немного, ты блокбастер здесь, ну, ты можешь тужиться, но все равно будут видны эти, что болты вылетают, нитки белые, они все видны, к сожалению. Ну, и что денег не так много, как, например, там «Миссия невыполнима», допустим. Вот. И, но ловушка заключается в том, я извиняюсь, что долго говорю, я сейчас закончу. Ловушка заключается в том, что сегодня навык восприятия зрителя, он настолько адаптирован к голливудскому стандарту и формату. Собственно говоря, почему? То есть это же не просто так, опять же, и в России они пытаются повторить это, потому что они пытаются повторить коммерческий успех. Потому что они понимают прекрасно, что люди, которые едят попкорн в кино и покупают, и едят как бы киноеду, да, они, ну, не готовы воспринимать какие-то нестандартные ходы, ну, альтернативные форматы или какое-то своеобразное национальное, ну, допустим, ну, не национальное, а какое-то вот с каким-то именно истинным белорусским колоритом, например, или казахстанским, или таким настоящее грузинское какое-то такое супернастоящее кино, да, любое. И понятно, что нет смысла делать свое кино, потому что ты его точно не продашь, потому что формат отстроен, ну, уже таким образом. Вот есть ли какой-то выход из этой ситуации? Я ее, конечно, нарисовал, может быть, немножко, ну, я ее сконструировал, но мне кажется, что в этом есть логика. Я б сказала, да. Меньше шансов продать вот эти слепые пародии на голливудские паттерны. Гэтым вылучаецца не толькі расійскае кіно, Беларусьфільм таксама. Цудоўна за гэтым ідзе.
няўдала спрабуе увасобіць і паўтарыць нейкія шаблоны да баевікоў, калі здымаліся нейкія асобныя апошнія серыі, напрыклад, дзяржаўнай граніцы, здаецца, так гэта называецца, тое, што яшчэ савецкіх часоў здымаецца, альбо там сляды на вадзе, альбо там фільм «Не ігра», прысвечаны юбілею пэўнага ведомства беларускага. Ну, то бок, я прыводжу гэтыя прыклады як прыклады таго, што Беларусьфільм таксама цудоўна усведамляе, што папулярна, але ён дрэнна усведамляе, што паўтараць гэта, што паўтарыць гэта добра, ён не здольны. І пракат паказвае, што гэта не карыстаецца попытам у гледача. Ну, то бок, гэта пародыя. А выглядае гэта сапраўды як пародыя, бо і грошай няма, і досведу не стае, і так далей, і так далей. Што тычыцца Кудзіненкі, гэта якраз тое выключэнне з правілаў, якое мы так у пачатку размовы крыху акрэслілі. Ён увесь час нейкі фонтан ідэй. Ён папрацаваў і кароткім метры, ён ствараў кінаэсэ пра сны Валентина Вінаградава. Ён рабіў поўны метр, які забаранялі і не паказвалі, здаецца, 7 гадоў у Беларусі. Который он каким-то партизанским, ну, как бы, учитывая, что насколько партизанский в традиции вообще есть на киностудии «Беларусьфильм», то совершенно такой, ну, запретный, по сути, даже такой вредный антипартизанский фильм про партизан, он партизанским способом выводил студии каким-то, да, то есть у него была целая эпопея. Ну, да, і нейкім чынам ён пракраўся на «Беларусьфільм» у нашы часы, я маю на ўвазе Кудзіненка. Потым ён зразумеў, што гэта не мае ўсё сэнсу, пачаў рабіць «Хронатоп» праект, потым у яго дакументальнае кіно. Ён паспрабаваў сябе амаль паўсюль, ну і таму шкада, што менавіта такіх людзей, якія не такія, як усе, што я называю драйвовае кіно, трэба было б падтрымліваць з боку дзяржавы. Ну, а мы бачым, што нават па апошніх звестках, якія мы атрымалі учора, фільм, які быў быццам бы падтрыманы дзяржаўным бюджэтам пра спартоўца Александра Медведя, ну, не будзе падтрыманы. Ну, прынамсі, гэта апошняя інфармацыя, можа быць, нешта зменіцца яшчэ. Ну, то бок, я кажу гэта таксама са скрухай, таму што яшчэ раз, вось, Кудзіненка, гэта тое імя, якое ты бачыш у праекце, все, трэба яму ставіць там дадатковыя балы за реномэ, умоўна, рэжысёра. Потому что там совершенно, ну, насколько мне известно, такой фонтанирующий сюжет именно, то есть он очень такой с напором, есть такое как раз драйвовое кино, как раз у него могло бы получиться. Ну, из того, что мне как бы известно. Спадзяемся, атрымаецца, то бок, што гэта не канец света, што дзяржбюджэт у чарговы раз нейкі добры праект не падтрымаў. Ну і наконт вось гэтых альтэрнатыўных варыянтаў, так, я бачу гэта проста адзіным выйсцем для беларускага кіно, бо мы не можам паўтарыць поспех «Тытаніка» з яго бюджэтам альбо некага іншага баевіка амерыканскага, бо і нават у Голлівудзе баевікі ўжо паўтараюць аднаго, і, ну, то бок, ствараюцца там не самыя найлепшыя узоры апошнім часам. Ну, а мы ўжо дакладна не павінны ісці за гэтымі паттернамі. Трэба ствараць, нейкі альтэрнатыўны твар свайго кіно, звяртацца да свайго, звяртацца там, ну, вось, шукаць, як Кудзіненка ўвесь час шукае нейкія новыя формы. Ну, і апошнім часам мы бачым, што і праўда неяк так здарылася, што аўтары робяць некаторыя поспехі на гэтай глебе. Усё асноўнае, усё самае значнае ў беларускім кіно, што было створана за апошнія гады, гэта незалежнае кіно. Я маю на ўвазе ігравое. И кто это? Мы можем назвать какие-то имена? Это Никита Лаврецкий, наверное, какой-нибудь? Яго таксама можна ўключыць. Гэта Юля Шатун, гэта Ўлада Сенькова, гэта дакументаліст Андрей Куціла. У мінулым годзе я нават адчула гэта... Максим Швец, по-моему. Максим Швец са сваёй стужкай. Гэта была такая
быў шэраг такіх кінападзей, умоўна там восенню мінулага года, калі сапраўды адчувалася, што кіно не проста яно само па сабе неяк сябе праяўляе, а што і глядач да яго ідзе. Праўда, адна за адной падзеяй яны сабіралі людзей. Я памятаю, на прэм'еры кароткаметражкі «Возера радасці» Алексея Полуяна жанчына выйшла, а там была цэлая Москва, кінотэатр Москва. Жанчына выйшла, там было абмеркаванне з аўтарамі пасля прагляду, і адна глядачка сказала, што прабачце, я не разумею, што тут, што звяртае такую ўвагу і столькі гледачоў сабрала, А для мяне гэта зразумела, проста таму, што прарвала, таму, што хочацца ўжо ўбачыць сваё, нешта, хоць нейкія знакі. Калі ты пачуў недзе, што вось там беларускі аўтар, хай ён і вучыцца і жыве ў Германіі, калі ён стварыў беларускі фільм, ўжо хочацца яго паглядзець. І вось гэта цікавасць, гэта найбольш важны здабытак апошніх гадоў. І гэта цікавасць праяўляецца, вядома, толькі да незалежных фільмаў, таму што яны проста самі пра сябе кажуць і неяк ідуць наперадзе. І, можа быць, крыху нават разбураюць тыя стэрэатыпы пра сумны беларускі кінематограф. Вторая магистральная идея, которую я хотел привести сегодня в ходе нашего разговора, это роль киностудии «Беларусьфильм» сегодня. И, собственно говоря, вот как мне казалось, что существует взаимодействие условного кинематографического центра или мейнстрима и всяких маргинальных авторов или индепендент, независимых режиссеров. То есть, вот, например, существует Голливуд как некто, кто забирает к себе, то есть вот эта пасть, жерло, это поглощает каких-то из наиболее перспективных, с их точки зрения, талантливых людей. Так произошло с Гасом Ван Сентом, то есть с огромным количеством, не знаю, там Джармуш, наверное, тоже что-то, а может и не снимал, может он нью-йоркский такой режиссер остался. Вот, наверное, да, снимал же что-то. Вот. И, короче говоря, то есть они видят какое-то существенное имя, да, и есть, грубо говоря, есть какой-то этап в кинематографической карьере, и есть, соответственно, лифт социальный, по крайней мере, финансовый точно. То есть творческий, конечно, у них поуже уже возможности становятся, потому что продюсеры, и совершенно другие требования коммерческие. Вот, Сэм Мендес там, то есть мы знаем этих режиссеров. Вот, и в Беларуси получается, что есть просто какие-то авторы, которые на самом деле расшибаются, мне кажется, и они как раз ведут такой супер честно с точки зрения искусства образ жизни, потому что понятно, что этого лифта не прозревается совершенно. То есть они просто не понимают это. Ты можешь как-то вдруг кто-то увидит, тебе повезет, и, то есть чистая случайность, то, ради чего они вообще этим занимаются. Потому что монстра нет. Это такой полумертвый или мертвый монстр, да, вот «Беларусьфильм», который не притягивает и не высасывает этих людей в себя и не дает им вот этот, шанс, скажем, проявить себя с большим бюджетом, условно говоря, да, пусть даже и в сугубо коммерческом кино. А есть ли возможность у «Беларусьфильма», хотя бы теоретическая, стать, собственно говоря, таким, то есть, и есть ли вообще смысл в такой структуре в белорусском контексте? Или сегодня вообще ничего не имеет значения, поскольку каждый может купить Марк II, там, не знаю, за $2000, наверное, уже, и снимать просто кино, без, понятно, что, по крайней мере, технические возможности уже есть, они демократизировались. Сучасныя аўтары вызначаюцца тым, што яны здымаюць кіно за маленькія грошы, але, можа быць, не кожны фільм можа быць зняты з абмежаваным бюджэтам. Я пэўны час таксама шкадавала, што «Беларусьфільм», ён жа атрымлівае, забірае як бы амаль увесь выдзелены на кіно бюджэт праз цяпер ужо працэдуру дзяржзакупкі. А раней гэта быў конкурс кінапраектаў. І ў той жа час мы маем незалежных аўтараў, якія канцэнтруюць у сабе вось творчыя магчымасці і здольнасці. І я думала, божухна, чаму не запрасіць там ім не скааперавацца, не зрабіць гэтую супрацу.
І ну было б кіно, маўляў, у нас. Цяпер, можа быць, я нават так і не думаю, таму што я не згадвала нават падчас сённяшняй размовы, што Беларусьфільм, ну, ён гэта нейкая такая структура зноў жа з нейкіх метафізічных меркаванняў. Ну, ёсць там такія жалабкі, у якія трэба ўпісвацца. І ну вось не ўпісваешся ты, ну адпаведна і не здымаеш добрае кіно. Калі незалежнага аўтара паспрабаваць упісаць у гэтую традыцыю, якая існуе, хаця там кажуць, што ніякіх абмежаванняў не можа быць, усё можа быць створана. Ну, тым не менш, ты трапляеш у гэтую атмасферу, як мне здаецца, і як кажуць некаторыя аўтары, якія, праўда, там працавалі і спрабавалі працаваць. І ўсё, і ну, нешта не спрацоўвае. Таму я не ведаю, ці варта ўвогуле спрабаваць зрабіць Беларусьфільм, кінастудыю з такім цэнтрам, які паглынае творчых аўтараў, дае ім магчымасці, ну і робіць там якасны прадукт. Прынамсі, вось недавно размаўляла з Уладай Сеньковай, якая з першага ж свайго дэбюту добра пра сябе заявіла, і была нейкая спроба пасупрацоўнічаць з Беларусьфільмам. То бок гэта была ідэя Беларусьфільма, запрасіць Уладу, зняць фільм, у якасці рэжысёра выступіць там у нейкім праекце. Сцэнарый ёсць, усё там прыходзь, здымай. І праз некаторы час гэтаму праекту проста адмовілі. Ну, у сэнсе адмовілі там міністэрства, Беларусьфільм адмовілі. Ну, то бок не атрымалася супраца. Чаму? Ну, таму што яны проста ментальна не падыходзяць адзін да аднаго. Вось Улада са сваімі як бы ідэямі, са сваім бачаннем кіно і Беларусьфільм. І праўда, праз некаторы час Улада з абмежаваным, зноў жа, вельмі абмежаваным бюджэтам і абмежаванай колькасцю здымачных дзён зрабіла надзвычай удалы фільм 2, які шырока прагучаў і выклікаў абмеркаванне не толькі кінасуполкі, а ўвогуле гледачоў, ну, якіх закранула тэма. Там тэма, як бы, грамадства праяўляе сябе ў сваім стаўленні да гомасексуалістаў, да гомасексуалаў і да ВІЧ-інфіцыраваных. Ну, і выглядае такім не лепшым чынам. Ну, і людзі пачалі проста дзяліцца, бо яны сустракаліся з гэтым у жыцці, бо яны таксама з'яўляюцца часткай гэтага грамадства, якое праяўляе сябе такім чынам, а не іншым. Ну, то бок, пайшоў нейкі розгалас і рэакцыя. І гэта было зроблена вось незалежна, без Беларусьфільма, без дзяржаўных грошай. А калі б, ну, і невядома, што атрымалася б, калі б гэтая спроба была здзейснена на кінастудыі нацыянальнай. Ну, я так мяркую, што это даже сыграла в плюс. Да? Так, я думаю, што у плюс, але гэта толькі меркаванне, але зноў жа пакуль што Беларусьфільм не даказаў адваротнага. Вы являлись, ну, в прошлом году руководителем пресс-службы фестиваля «Листопад». Позаминулым. Позапрошлом, да? И, собственно, вот сам фестиваль, его судьба. То есть в этом году у нас очень сложная ситуация, которая связана с COVID-19, и, соответственно, судьба фестиваля, я думаю, она под вопросом. Вообще что-нибудь известно о том, ну, потому что это наше самое главное, в общем, кинематографическое событие, ну, международного плана, и как, ну, то есть удивительным образом, и надо сказать, что она пользуется абсолютно заслуженным авторитетом, ну, и до сих пор, и то кино, которое, по крайней мере, там можно посмотреть, это действительно абсолютно актуальное кино, которое в мире в этот момент существует, и автор, ну, то есть, и, ну, благодаря усилиям там дирекции, вот, и боже, у меня Сухманов, да, конечно. То есть и директора фестиваля, потому что... И Демьянова Ирины, да. программера. Вот. То есть как бы вот все это становится возможным. А вот это событие рискует, наверное, не случиться в этом году. Или каковы прогнозы?
Ну, наколькі я ведаю, бо я не з'яўляюся больш афіцыйным прадстаўніком кінафестывалю, але ну, добра планаваць. Сёння мы не ведаем, што будзе ў лістападзе. Невядома, ці адбудзецца фестываль, а калі адбудзецца, будзе ён онлайн ці офлайн. Але хацелася б, ну, прынамсі, дырэкцыя будзе намагацца зрабіць яго з рэальнымі паказамі, то бок офлайн, таму што і аўтары з гэтым сутыкаецца не толькі лістапад, а ўвогуле тыя, хто плануюць будучыя кінафестывалі, аўтары, якія дасылаюць свае заяўкі, яны пазначаюць асобна, што згодныя на паказ ці ўключэнне, калі толькі кінафестываль адбудзецца офлайн. Ну і такім чынам проста шмат складанасцяў узнікае з тым, каб зрабіць кінафестываль онлайн, хаця па першым часе я ведаю тыя, хто пераходзіў у гэты фармат, яны былі задаволены, ну, хаця б колькасцю гледачоў, таму што, ну, было прасцей далучыцца, іх колькасць, ну, не магла быць абмежаваная колькасцю месцаў у кіназале, таму яны проста былі больш папулярныя, але тым не менш, ну, і шмат што страчвалі. Паглядзім, што будзе з лістападам. Как для руководителя пресс-службы, скажите, насколько важно живое общение, именно факт вот коммуникации, ну, face-to-face, как говорится, со звездами кино, ну и с теми людьми, которые приезжают на фестиваль? То есть это же просто событие еще и социальное, помимо того, что это событие кинематографическое. Ну, это галоўнае, напэўна, што страчвае онлайн кінафестываль, вось гэтую магчымасць камунікацыі. На лістападзе таксама склаліся пэўныя традыцыі. Там ёсць некаторыя месцы, дзе тыя, хто прыязджае, госці кінафестывалю, каманда кінафестывалю, яны збіраюцца. Ёсць тыя, хто прыязджае з года ў год, або ну, просто ўжо сябры кінафестывалю. Ну, карацей, яны збіраюцца і абмяркоўваюць там кіно, індустрыю, іншыя пытанні, аб нечым дамаўляюцца, і гэта ўсё адбываецца на некаторых кропках. То бок гэта ідзе працэс, ну, не проста такіх, ведаеце, празных размоў, але і, ну, важных для таксама для будучых кінафестываляў. Потому что это же отчасти кинорынок. Так. І нейкія дамоўленасці складаюцца, сяброўскія нейкія стасункі, ну, гэта найбольш важнае, што ты можаш, напэўна, ну, апроч кіно, уласна, найбольш важнае, што можна атрымаць на кінафестывалі. Вось гэты досвед камунікацыі з калегамі. Вот, Ирина, такой вопрос такого личного плана. Вот вы вынуждены, ну, естественно, приходится смотреть большое количество кино просто. Вот нету ли у вас такой профессиональной пресыщенности или профессиональной усталости от этого процесса? Не устали ли вы смотреть кино? Слухайте, есть такая книга у Феллини. Ён напісаў аўтабіяграфію «Рабіць фільмы», і ён там, ён таксама, яго былі сябры кінакрытыкі, і ён у пэўнай частцы казаў, ён неяк палічыў, колькі метраў стужкі, кінастужкі глядзіць у сярэднім там кінакрытык, умоўна, колькі ён паглядзеў там за такі-то перыяд сваёй працы. І вось ён так здзіўляецца гэтай колькасці і кажа, ці мае кінакрытык тую ж клетачную сістэму, тую ж нервную сістэму, што іншыя людзі. Ну, то бок, як гэта ўвогуле магчыма? Я магу сказаць за сябе, што ў некаторыя моманты прагляд фільмаў я неяк падсвядома успрымаю за працу. Можа быць, гэта нейкі не вельмі добры знак, таму што калі ты мусіш нешта зрабіць у якасці працы, ну, ты так крыху спрабуеш дыстанцавацца ад гэтага. Ну, але з гэтым проста трэба папрацаваць. Але не, кіно не перастае здзіўляць насамрэч. Яно проста такое бездоннае. Я усведамляю, колькі засталося ў мінулым таго, што я б хацела спазнаць, і колькі ствараецца ў гэтай гады. Ну, гэта проста бездань усяго, і я адчуваю толькі, ну, такой, ведаеце, любімы мой момант, не толькі
у дачыні да кіно, а ўвогуле гэта калі на экране з'яўляецца святло, пачынаюцца нейкія гукі, з'яўляюцца знакі кінакампаніі, якія стварылі, ну вось потым тытры, і ты вось у гэтым прачуванні, што цяпер будзе, новая гісторыя, новы свет, ну некім створаны, ну просто нешта неспазнанае пакуль. І вось гэтая, ну, одна хвіліна, гэта, ну просто, ну гэта найцудоўнейшы момант. І вось гэтая хвіліна прыкладна тое, што я адчуваю, да, у дачыненні да кіно ўвогуле. То бок гэта не перанасычанасць, а вось менавіта гэтае прачуванне, што яшчэ можа, што зараз здарыцца. То есть вот это, но это же требует определенного кинотеатрального окружения. То есть надо находиться в кинотеатре. Не только. Или не только. Или вы никогда не проматываете вот эти первые скучные там компания представляет. Все время смотрите с самого начала, да? То есть это тоже важная часть кинозрелища. Гэта як даніна павагі аўтарам і ўвогуле тым, хто ствараў, ну, хто працаваў над фільмам. Ну, то бок гэта такія, канешне, замарочкі, можа быць, кінакрытыкаў, але ну, ёсць такія некаторыя рытуалы, якія быццам бы нельга прапусціць. Но действительно ли, ну, то есть но сегодня, ну, ведь логично, если есть такая, ну, традиция, по крайней мере, просматривать, то режиссеры, соответственно, с этим и должны работать. Ну, то есть они тоже включают начало и конец, как, ну, вот такой последние ноты или аккорды кинозрелища, и там вступительная тема, да, которая только начинает проводиться, то есть там удаленный рожок, который предупреждает нас о том, что сейчас будет. Да. А яшчэ чым варта кіно тым, што ты як бы калі сыходзіш у вось гэты іншы свет, ты адасабляешся ад рэальнага света, які не заўсёды цябе, ну так бы задавальняе, а часам нават і расчароўвае. Таму вось кіно гэта добрый выбор. Ну, по крайней мере, да, в этой жизни иногда, ну, необходимо глотнуть вот этот вот абсолютно иной эликсир, да, то есть после которого ты захочешь жить, и эта жизнь, она окрасится совершенно другими красками. Спасибо большое за беседу. Напомню, что это была программа «Диалоги о культуре». Ведущий Сергей Пук, за режиссерским пультом для нас работал Николай Циолковский. А в гостях у нас был замечательный собеседник, кинокритик, кинообозреватель газеты «Звезда» Ирена Котелович. До свидания. Встретимся с вами через неделю.